Прывітанне, гэта Крысціна Кава і праграма беларускае золата на імі радыё. Прывітанне, дарагія беларусы, беларусы, якіх раскідала жыццё па ўсім свеце. Дзе б вы сёння не былі, я вельмі рада, што мы зараз разам. Сёння ў рэдакцыі беларускага золата на польскім імі радыё новая рубрыка «Тое, што ёсць паміж намі». А з вамі не Крысціна Кава, як звычайна, а Наталя Борыс. Я з'яўляюся магістрам псіхалогіі, кансультантам сэксалогіі і шмат яшчэ рознай логіі. Але не хвалюйцеся, сёння я не буду вас вельмі шмат загружаць псіхалагічнымі тэрмінамі, бо мы ж не на экзамен, не зразумела. Хаця, мне здаецца, апошнім часам мы ўсе праходзім праз такі экзамен эміграцыйны, такі складаны экзамен жыцця, і хтосьці яго ўжо здаў, хтосьці яго яшчэ здае, і прынамсі эміграцыя вымушае здаваць яго амаль кожны дзень. Кожны дзень мы сутыкаемся з нейкімі цяжкасцямі, ужанды. Не ведаю, у іншых краінах таксама, мабыць, ёсць такая самая працэдура, калі чакаеш на бясконцае нешта, нечага, і яшчэ і не ведаеш, дзе гэта ўзяць. І сённяшні эфір мае назву «Сіндром нераспакаванага чамадана». Менавіта за чамадан да мяне ўжо прыляцела ў каментарах, што ў беларускай мове няма слова чамадан. Але хвіліначка беларускай мовы, ёсць такое слово чамадан або валізка, гэта сінонімы. Валізка больш выкарыстоўваецца ў літаратурнай мове, а чамадан гэта звычайныя беларусы выкарыстоўваюць больш. І, можна і так сказаць, што каму што зручней, але мы будзем выкарыстоўваць слова чамадан. Бо гаварыць мы будзем сёння не пра словы і не шукаць сінонімы, а пра тое, што часам цяжэй за любы чамадан, пра тое, што мы носім унутры сабе. Ведаеце, увогуле ідэя гэтага эфіру нарадзілася вельмі нечакана. Тыя, хто жывуць у Польшы, мабыць, таксама сёння ўжо паміраюць ад жарышчы, але ад гэтай гарачыні, але яшчэ колькі тыдняў таму было дастаткова холадна, быў дождж, і чамадан з летнымі рэчамі ў мяне стаяў запакаваны. І зразумела, калі прыйшло цяпло, я вырашыла змяніць гэтае. Так, яшчэ выбачаюся адразу, бо я адна ў студыі, у нас няма сёння гасцей, і таму я імправізую, і, магчыма, будзе трохі такі маналог, які я вяду сама з сабою. То добра. І вось калі я дастала летнюю вопратку з чамадана, у мяне адразу таксама вось нешта мяне зацікавіла. А калі я распакую свой апошні чамадан, калі ў мяне з'явіцца поўнае адчуванне дому. Не той чамадан, што стаіць у кагосьці ў калідоры, ці як у мяне за шафай, ці ляжыць недзе пад ложкам, а той, які жывы ўнутры. І адразу мне ўспомнілася гісторыя, калі я прыехала ў Польшу ў 23-м годзе, і адна беларуска сказала мне такую фразу, якая не выходзіць у мяне з галавы. І яна сказала: «Ведаеш, я спецыяльна не распакоўваю чамадан да канца. У мяне у чамадане ляжаць маркфармелеўскія шкарпэткі». Беларусы ведаюць, так? Якія прыехалі з Беларусі. Зразумела, я здзівілася, чаму. Яна кажа, неяк так здарылася, што спачатку я калі распакоўвала, яны недзе там заваліліся, а потым, кажа, я іх не выкладаю спецыяльна, каб у мяне захавалася вось гэтае адчуванне,
што гэта ненадоўга, што я хутка вярнуся. Бо пакуль там ляжаць гэтыя шкарпэткі, у мяне ёсць адчуванне, што будзе магчымасць вярнуцца, і гэта будзе вельмі хутка. І уяўляеце, у чамадане ўжо былі не тыя рэчы, з якімі яна прыехала. Летнія змяняліся на зімовыя, потом зноў змяняліся на летнія, ўжо некалькі гадоў. Чамадан вандраваў па іншых гарадах і краінах, а шкарпэткі малі сваё асабістае месца у гэтым чамадане. І гэты чамадан ужо даўно быў не пра зручнае перамяшканне, але ён быў пра надзею, пра чаканне, пра жыццё, якое яшчэ нібыта не пачалося. А колькі нас, беларусаў, жывуць сёння з такім нераспакаваным чамаданам у сэрцы? З гэтай самай надзеяй, што я хутка вярнуся. І менавіта пра гэта мы сёння з вамі і пагаворым. І я б нават хацела уключыць джынгл, але не баюся, што ў мяне не атрымаецца, прабачце. Калі я рыхтавалася да эфіру, я ўзгадала, што бачыла гэты чамадан раней, не ў Польшчы, а ў сваім дзяцінстве. Калісьці моя мама выйшла замуж за тату, мама была з Мінска, тата быў з Тбілісі, гэта быў Савецкі Саюз. І, зразумела, гэта была адна краіна, але розныя рэспублікі, розныя культуры, ну, зразумела, розныя мовы. Калі мяне хтосьці слухае з Грузіі, зразумела, яны добра разумеюць, аб чым ідзе гаворка. І яна пераехала ў Грузію разам са мной, я нарадзілася ў Мінску, а потым мяне забралі маленькай у Тбілісі. І сваё дзяцінства я памятаю ўжо ў Грузіі. І цяпер, будучы псіхолагам, я разумею, што у маёй мамы быў таксама свой нераспакаваны чамадан. Ёй вельмі падабалася Грузія, яна любіла людзей, яе было там шмат сяброў, яна любіла горы, любіла Лобіо, Хачапурі. Але пры гэтым заўсёды расказвала пра Беларусь з такой пяшчотай, пра сваіх родных, пра сяброў. І нават часам яна са мной нават размаўляла па-беларуску. І некаторыя словы, ну, час ад часу яна размаўляла, і я ёй нават казала: мама, навучы мяне беларускай мове, бо ты ведаеш па-беларуску чога, а я нічога. Ну, чога ж няма, але я разумела, што нічога гэта таксама беларускае слова. І кожны год мы ляталі з мамінымі, да маміных родных у Беларусь. І цяпер я разумею, што для мамы гэта былі не проста вандроўкі ці паездкі. Мне было цікава, зразумела, як дзіцяці. Але дом мой быў у Тбілісі. А для мамы гэта быў спосаб не страціць свой дом, не страціць свой звязок з радзімай. І нібы частка яе сэрца заўсёды заставалася там, у Беларусі. Не нібы, так яно і было. І калі распаўся Савецкі Саюз, і ў Грузіі пачалася вайна, мы не проста пераехалі. Мы вярнуліся на маміну радзіму. Ну, таксама і на маю, бо я народжана была ў Мінску, як я ўжо казала. Але гэта сапраўдная была эміграцыя для мяне і для майго таты. І я гэта зразумела толькі тады, калі сама пераехала ў Польшчу і прыехалі мае дзеці. І я бачыла, як ім цяжка, як яны сумуюць. Я ўзгадала сябе ў гэтым узросце. Ну, на жаль, тады не было псіхолагаў, зразумела, мяне нідзе не вадзілі, адаптавалася сама, як магла.
Тады мне было 11 гадоў, але ў Тбілісі ў мяне засталося маё дзяцінства. Мая школа, мой двор, мае сябры, добрыя суседкі, аднакласнікі. Усё маё жыццё. 11 год жыцця там засталіся. Дарэчы, нават з сябрамі з Грузіі я па сённяшні дзень падтрымліваю звязок, і мы з імі, калі я прыязджаю да Грузіі, заўсёды рады бачыцца, яны заўсёды запрашаюць. І ўжо колькі гадоў прайшло, больш за 30, так? Ну, то так. І вось для мяне гэтыя сустрэчы не толькі з людзьмі. Гэта кавалачак мяне, кавалачак майго дзяцінства. І я лічу, што хутчэй за ўсё вам гэта знаёма. Так, у больш усталым узросце, але гэта ўсё роўна адбываецца. І толькі цяпер, як псіхолаг, я разумею, што дзіцячая і падлеткавая міграцыя — гэта асобная і вельмі глыбокая тэма. І я шмат працую ў Польшчы з падлеткамі, бачу іх цяжкасці, з якімі яны сустракаюцца і з чым яны сутыкаюцца ў эміграцыі. Калі вам будзе цікава, то я абавязкова зраблю для гэтага асобны эфір. Тыя, хто маюць падлеткаў, каб вы больш разумелі, што адбываецца. Бо здаецца, толькі на першы погляд здаецца, што дзеці хутчэй вывучаюць мову, дзеці хутчэй адаптуюцца, дзеці хутчэй заводзяць нейкія кантакты. Але гэта не заўсёды так. І тое, што яны перажываюць унутры сабе, той чамадан, які яны вязуць з сабой, ён можа застацца на ўсё жыццё з імі. І я разумею, што ўнутры маёй мамы Беларусь увесь гэты час заставалася домам. І таксама ўжо падчас маёй другой эміграцыі я гэта больш пачала разумець, якая мая эміграцыя адбылася ў 23-м годзе. І тады я ўбачыла ўжо тут, у Польшчы, я ўбачыла, колькі людзей жывуць з такой жа надзеяй, з надзеяй на вяртанне. Увогуле не мае значэння, чаму чалавек апынуўся ў іншай краіне. Бо прычыны сапраўды могуць быць вельмі розныя, а пачуцці вельмі падобныя. Я працую з эмігрантамі і іх дзецьмі з розных постсавецкіх краінаў. І ведаеце, што цікава? Яны кажуць таксама, зразумела, пра пачуцці, звычайна ўжо даходзяць да спецыяліста, калі ўжо знаходзяцца на стадыі дэпрэсіі, калі ўжо патрэбныя лекі, ўжо ў такім недобрым стане. Але цікава, што беларусы, нават расійскамоўныя беларусы, у іх ёсць запыт на беларускамоўную сесію. Яны мне так і кажуць: а зрабіце для мяне беларускамоўную сесію. Так хочацца адчуць гэты нейкі кавалачак радзімы. І я разумею іх. І, дарэчы, шмат запытаў на беларускамоўную сесію. Гэта зразумела, што больш для беларускамоўных. Але і расійскамоўныя беларусы просяць аб сесіі на беларускай мове, каб трохі паразмаўляць, каб пачуць. І такая вось такі сумны пачатак. Бо тэма сапраўды яна такая не вельмі простая. І зразумела, што калі мы ад'язджаем, мы вязем з сабой не толькі дакументы, і не толькі вопратку, і не толькі дзіцячыя цацкі ці грошы хтосьці можа вязе, калі ёсць.
Але мы вязём з сабой сваё жыццё. Мы вязём з сабой тую мясціну, дзе мы жылі. Будзь то горад, будзь то райцэнтр, будзь то сталіца ці маленькая вёсачка. Мы вязём з сабою свае вуліцы. Мы вязем з сабою той пах ліпы пасля дажджу, якога няма ў іншых краінах. Ліпы ёсць, а паху няма такога, як у Беларусі. І мы вязём з сабою той самы гук трамвая, які будзіў нас па раніцах. Любімую кавярню. Ці памятаеце вы сваю любімую кавярню, дзе вы сустракаліся з сябрамі? Мы вязём з сабою сваё першае каханне, першае расчараванне, вяселле родных, сяброў, дні народжання, пах мамінай кухні, магілы родных, якіх мы ўжо не ўсе могуць нават і наведваць, на жаль. І гэта ўсё змяшчаецца ў адзін чамадан нашага сэрца. І ведаеце, часам у мяне пытаюцца: ну што, як ты там у сваёй Польшчы, як там табе добра жывецца ў тваёй Еўропе? Ну, і для мяне гэта вельмі правакацыйнае пытанне. Быццам мне трэба адказваць пра нейкія свае матэрыяльныя ці сацыяльныя станы. І ўвогуле гэта, ну, тыя, хто не ад'язджалі, яны не змогуць хутчэй за ўсё зразумець тыя эмоцыі, якія адчуваюць беларусы ў замежжы. Той боль, што, магчыма, не атрымаецца ўбачыць сваіх блізкіх, сваіх бабуль, дзядуль, бацькоў, што не атрымаецца нават прыехаць да іх на пахаванне. Ну, зразумела, што не ва ўсіх, але нават калі мы чакаем карту побыта, мы не маем магчымасці выехаць з краіны. І зразумела, што не ва ўсіх атрымліваецца вярнуцца хаця б на колькі дзён. І сапраўды, што мы не можам выкрасліць 30, 40, 50 гадоў свайго жыцця. І гэтага і не трэба рабіць. Бо нармальна сумаваць. Так, сум — гэта нармальнае пачуццё. Нармальна ўспамінаць. І гэта таксама нармальна. Мы ўспамінаем, мы ўзгадваем, мы дзесь смяемся, дзесь наадварот сумуем, але гэта таксама нармальна, наша памяць. Таксама нармальна любіць і натуральна любіць сваю краіну. Часам плакаць па тым, што страцілі. Магчыма, праз штосьці радавацца. І калі мы плачам па тым, што страцілі, у псіхалогіі гэта называецца працэсам пражывання страты. Ведаеце, я не ведаю, якая аўдыторыя ўзроставая слухае мяне зараз, але, магчыма, калі ў вас былі бабулі, дзядулі з нейкіх вёсак, то, можа, вы памятаеце, што ў дзяцінстве, калі нехта ў вёсцы паміраў, запрашаліся такія спецыяльныя бабкі-спявухі, якія прыходзілі, спявалі над гэтым памерлым. А яшчэ у некаторых краінах была такая традыцыя, гэта ў Грузіі, я гэта добра памятаю, былі прафесійныя плакальшчыцы. Бо і праз тое, як спявалі гэтыя бабкі, альбо як плакалі гэтыя плакальшчыцы, у людзей прарывала, і яны пачыналі плакаць. Бо часам праз гора, праз некую страту людзі
замаражваюцца і не могуць праплакацца. І вось такія людзі ім дапамагалі. І гэта адзін з этапаў пражывання страты. І без яго не можа адбыцца сапраўдная адаптацыя. Але тут ёсць таксама адна вельмі тонкая мяжа. Адна справа адплакаць, ці адчуваць якіясь іншыя пачуцці, несці з сабой гэтую памяць, узгадваць, як усё было добра. І зусім іншая, калі мы нясём з сабой нейкія чаканні. І калі мы не проста забіраем памяць і складваем яе ў чамадан, але мы забіраем з сабою не проста надзею, але мы жывем тымі пачуццямі, якія былі калісьці, але не зараз. Мы ўзгадваем аб тым, як гэта было, як было добра. Ведаеце, такі распрастраненны тэзіс аб тым, што ў Савецкім Саюзе было вельмі добра жыць. Зразумела, як каму. Я не памятаю, каб было вельмі добра, але ж справа ў тым, што гэта была маладосць і гэта было дзяцінства. А ў дзяцінстве і ў маладосці ўсім добра. І краіна ввогуле не мае ніякага дачынення да таго, ці жыве чалавек добра, ці не жыве. Зразумела, што ў нейкім глобальным, у палітычным, эканамічным, сацыяльным мае нейкія ўплывы. Гэта зразумела. Але дзіця гэтага не памятае. Бо ў дзіцяці яму дастаткова, каб былі бацькі побач, і ўсё. І ў эміграцыі мы губляем лад жыцця. Мы губляем штодзённасць. Мы губляем сябе у тым выглядзе, у якім мы прывыклі сябе ведаць. Вось паспрабуйце зараз для сябе адказаць на некалькі пытанняў. Кім вы былі ў сваёй краіне? Кім вы былі ў Беларусі? Кім вас ведалі? Да каго вы маглі прыйсці без папярэдняга званка? Каго вы маглі набраць у 2 гадзіны ночы і ведалі, што чалавек не толькі адкажа, але і прыедзе, калі гэта будзе патрэбна? Хто ведаў, якую каву вы п'яце і што вы любіце? І, здаецца, гэта ўсё гучыць вельмі проста. Бо гэта ёсць нейкія маленькія рысы ад жыцця, маленькія такія крокі ў жыцці. Гэта нават не крокі, а некае такое жыццё. Гэта і ёсць жыццё. І мы не заўважаем гэтых дробязяў, пакуль не губляем іх. І вось чалавек пераязджае. І раптам разумее, што ён не ведае, у якую паліклініку ісці. Дарэчы, я яшчэ не замацаваная да паліклінікі, а малодшага сына замацавала толькі праз тое, што ён зламаў руку. І трэба было наведвацца доктара, таму трапілі да лекара. А так не звярталася. Часам мы не разумеем жартаў краін. І нам бліжэйшы наш стэндап, і мы хочам пачуць наш стэндап і пасмяяцца самім з сябе, бо не ўсё польскае зразумелае нам. Не толькі польскае, але і іншых краінаў. Трэба добра пажыць нейкі час, каб разумець гэты гумар. І самае галоўнае, чалавек перастае адчуваць сябе сваім. І таму ён пачынае шукаць ужо ў новым асяроддзі сваіх. Быць далучаным да стаі – гэта адна з самых моцных чалавечых патрэбаў. Быць часткай сваёй супольнасці. І менавіта многія людзі і кажуць:
я нібыта страціў сябе. І дзякуючы дыаспарам і таму самаму імі-радыё і асабліва беларускаму золату мы можам аб'ядноўвацца. Я вас, на жаль, не магу пачуць, але вы можете пачуць беларускую мову. Магчыма, для кагосьці гэта таксама вельмі патрэбнае. Бо эміграцыя гэта не толькі пра геаграфію, гэта яшчэ і пра ідэнтычнасць. Пра адказы на пытанні: хто я цяпер? Чалавек нібыта кожны дзень нанова збірае сябе. Калісьці я пачула такую прыгожую метафару, што эміграцыя падобная да перасадкі вялікага дрэва. І калі яго выкопваюць разам з каранямі, перавозяць, сажаюць у новую зямлю, і першы час здаецца, што ўсё добра, бо дрэва мае яшчэ тыя рэсурсы і пітае само сябе праз тое, што ў яго было, з чым яго выкапалі. Але пад зямлёй у гэты час адбываюцца вялікія працэсы. Карані шукаюць новую глебу, новую апору. І часам дрэва пачынае засыхаць. І яму патрэбна супакой і клопат. І пакуль карані не ўмацаванне, дрэва не можа расці так, як раней. І мы таксама шукаем новыя карані, новыя сувязі, новых сяброў. Новыя месцы, дзе нас пазнаюць па імені. Новыя маршруты, новыя кавярні. І пакуль гэта адбываецца, мы часта жывем паміж двумя сусветамі. Нібы фізічна я ўжо тут, а сэрцам я яшчэ там. І вось гэты стан я і называю гэтым эмацыянальным, прабачце, не эмацыйным чамаданам, эмацыянальным чамаданам. Пытанне толькі ў адным: ці мы нясем яго, ці ён ужо нясе нас. Прызнайцеся самі сабе шчыра, колькі разоў вы сабе казалі: вось, трэба дачакацца на карту побыту, вось знайду лепшую працу, вось дзеці падрастуць, вось вывучу польскую мову, вось змяню жыллё, альбо куплю сваю кватэру і тады пачну жыць. І гэтыя тэзісы, яны вельмі часта сутыкаюцца. Зразумела, яны не толькі ў эмігрантаў сутыкаюцца, яны сустракаюцца і ў людзей, якія жывуць у краіне паходжання. І гэта называецца сіндром адкладзенага жыцця. Але калі вы сябе пазналі, то не хвалюйцеся, бо вы не адныя. І больш за тое, гэта вельмі чалавечая гісторыя. Таму што наш мозг так моцна трымаецца за чаканне. Чаму нам здаецца, што вось яшчэ адзін крок, яшчэ адзін дакумент, яшчэ адзін год, і тады ўжо будзе добра. І адказ хаваецца ў тым, як працуе наша сістэма ўзнагароды. Магчыма, для вас будзе цікавым зразумець, даведацца, што дафамін, некаторыя блытаюць, і зараз столькі гора-блогераў, якія ўсё ўперамешку расказваюць, нават не ведаю, адкуль яны бяруць гэтую інфармацыю, але дафамін — гэта не гармон, гэта нейрамедыятар. І ён не столькі адказвае за радасць, колькі за матывацыю і за чаканне ўзнагароды. І уявіце сабе, што дафамін — гэта аптымістычны трэнер. Ён увесь час шэпча: яшчэ крыху, ты амаль дайшоў, наступная вяршыня зусім блізка.
І здаецца, вось зараз пачну жыць. І гэта вельмі разумны механізм. Калі яго б не было, чалавек увогуле б наўрад адважыўся штосьці рабіць і ўжо на эміграцыю дык 100% не адважыўся б. Бо пераезд гэта заўсёды рызыка, гэта заўсёды стрэс, гэта невызначанасць, страх, некае такое ўраўненне з мноствам невядомых, пачынаючы ад пэселя. Я памятаю, як мы пераехалі толькі, дачка мне тэлефануе і кажа: «Мама, тут ад мяне хочуць некага пёселя, я не ведаю, што гэта такое». Ну, то так бывае. Але добра, калі ёсць мама, якая таксама не ведае, але яна пойдзе і даведаецца. І дафамінавая сістэма дапамагае нам зрабіць гэтыя крокі і прыйсці да чагосьці новага. Яна нібыта малюе карціну будучыні. Там будзе хораша, там будзе бяспечней, там будзе больш магчымасцяў, там жыццё стане лепшым. І гэта ўсё добра. І менавіта гэтая надзея дае чаканне ўзнагароды. Дапамагае чалавеку вытрымліваць гэтыя цяжкія часы. Але пасля пераезду адбываецца тое, чаго многія не чакаюць. Чалавек трапляе не ў мару, а трапляе ў рэальнасць. І мозг, ён же разумны, ён кажа: не, гэта мы не пра гэта марылі, гэта яшчэ не тое. Гэтае жыццё яшчэ не пачалося, гэта не тое, што мы чакалі. Будзем нешта змяняць. Трэба нешта зрабіць, каб палепшыць. І чалавек пачынае жыць наступнай мэтай. Ну, напрыклад, калі ў кагосьці была планавая эміграцыя, то першапачаткова: вось я пераеду і буду жыць. Добра. Потым, не ўсё так проста, тут трэба працаўладкавацца. Вось я зараз працаўладкуюся, будуць 300 мільёнаў грошай, буду жыць. Зноў не зусім так, як марыў. То трэба зараз карту побыта атрымаць, і можна будзе вандраваць. І зноў нешта не тое. І зноў нейкія новыя квесты штодзённыя ў нас. І чалавек пачынае жыць наступнай мэтай. Мэты мяняюцца, а фраза застаецца адной і той жа. Вось яшчэ крыху. Яшчэ крыхачку. Крышачку яшчэ. Калі ласка, даражэнькі, ну давай, вось сёння прачнешся, пойдзеш на працу, прыйдзеш з працы. А заўтра ўжо пятніца. Які цуд, як гэта добра. Чаму трэба чакаць пятніцу, каб было добра? Псіхолагі называюць геданічнай адаптацыяй, калі чалавек вельмі хутка прывыкае да таго, што яму не падабаецца, або да таго, што яму не проста падабаецца, але калі мара здзяйсняецца, ён потым такі нібы абясцэньвае: ну ды што? І іншыя так жывуць. І гэта сапраўды такі механізм, які дапамагае не знаходзіцца ўвесь час у нейкіх эмоцыях, як негатыўных, так і ў пазітыўных. Гэта захоўвае нервную сістэму. І можаце нават сябе ўзгадаць, колькі радасці было, калі вы там атрымалі свае дакументы. Распачнем з таго, калі вы атрымалі візу. Вау, мяне запісалі, ура! Потым: ура, я атрымаў візу! Ура, я перасёк мяжу! І кожнага разу эмоцыі ёсць, зразумела, што нельга з гэтым жыць. Тут атрымаў карту побыта, ура! Зразумела, гэта нармальна, гэта натуральна. І таму мы прыходзім у нармальны баланс, каб не адчуваць сябе ўвесь час такімі: быццам бы мы нейкія такія зачараваныя. І
Такая жа гісторыя адбываецца з працай. Ой, знайшлася праца, як добра, цудоўна, калі гэтая праца яшчэ і па той спецыяльнасці, ці нешта там атрымалася, ці блізка каля таго, ці нешта новае, тое, што падабаецца. Супер! Але потым штодзённая праца кожнага дня, зразумела, яна падабаецца, але ўжо няма гэтых эмоцый. І мозг зноў кажа: добра, гэты квест скончаны, давай наступны. І дзякуючы дафаміну мы вучымся, развіваемся, пераадольваем цяжкасці і будуем новае жыццё. Праблема пачынаецца толькі тады, калі мы перастаем заўважаць тое, што мы ўжо маем. Калі шчасце заўсёды знаходзіцца недзе наперадзе. Ведаеце, як такая своеасаблівая морква для осліка. Калі ўвесь час нешта трэба зрабіць, каб стаць больш шчаслівейшым. Гэта, натуральна, не спыняцца на дасягненнях, але самае важлівае — гэта насалоджвацца сённяшнім днём. І ў мяне да вас яшчэ адно пытанне. Няма ў мяне тут у студыі нікога, таму пытанне задаю вам і вельмі спадзяюся, што вы адказваеце сабе на гэтыя пытанні. І што пытанне такое: ад чаго вы сёння атрымалі асалоду? Адкажыце сабе на пытанне, як хутка ў вас атрымліваецца сёння адказаць на гэтае пытанне? Я, напрыклад, сёння ела вельмі смачны кавун. Атрымала столькі асалоды, ён быў такі халодзенькі, з лядоўні. О, это супер проста было. У гэтую спякоту проста цуд. І для сябе я за правіла такое ўзяла, што кожнай раніцы ўжо доўгі час, я не ведаю нават колькі часу, дастаткова доўгі час, я прачынаюся са словамі: добрай раніцы, маё жыццё. Што ты мне сёння прыгатавала? Бо сапраўды, калі надышоў новы дзень, гэта цуд. Бо ёсць тыя, на жаль, да каго, магчыма, ён і не надышоў. І калі мы будзем сваю ўвагу накіроўваць на тое, што адбываецца файнага, на тое радаснае, што ў нас ёсць, нашае жыццё будзе больш прыгажэйшым. І чалавек можа жыць у чаканні, але жыццё не чакае. Яно адбываецца кожную раніцу, кожны вечар, кожны тэлефонны званок, кожную сустрэчу, кожны кубачак кавы, кожны эфір беларускага золата. Ён кожны раз адбываецца. І адкажыце сабе, калі б сёння вам сказалі, што нічога не трэба чакаць, што б вы сёння зрабілі інакш? Бо часам так здараецца, што людзі пасварыліся і днямі або тыднямі не размаўляюць адзін з адным. А чаго яны чакаюць? І, магчыма, хтосьці застаўся пакрыўджаны, альбо вы кімсьці пакрыўджаныя праз тых, хто застаўся ў Беларусі, з родных, я маю на ўвазе, з блізкіх, з родных. І не трэба чакаць, каб з імі быць зноў на звязку. Ці вы зробіце гэта сёння? Ці патэлефануеце сваім блізкім? Ці, можа, вы адкладаеце, не ведаю, нейкія словы для кагосьці, альбо кветкі, альбо, магчыма, вы адкладаеце для сябе нешта, чакаеце, куплю сабе сукенку калісьці, там, куплю сабе
Аб чым вы марыце? А калі не трэба чакаць? Добра, куплю гэта, тут яшчэ і грашовы рэсурс патрэбны. Але ведаеце, усё добрае, яно ввогуле бясплатнае. Бясплатнае лета, бясплатнае паветра, пакуль. Пакуль бясплатнае, бо вада таксама калісьці была бясплатная. Бясплатная усмешка. Бясплатнае добрае слова. Яно бясплатна. І, магчыма, нарэшце можна сабе дазволіць перастаць жыць у рэжыме «вось яшчэ крыху». Бо, магчыма, самы вялікі падарунак, які вы можаце зрабіць для сябе ў эміграцыі, гэта дазволіць жыць не пасля чарговага дзеяння, а тады, калі сёння, наўпрост зараз. І гэта потым, якое мы часам для сябе адкладваем, яно вельмі небяспечнае. Бо яно заўсёды знаходзіцца на адлегласці яшчэ аднаго кроку, як цень, на які хочацца наступіць, а ён увесь час уцякае. І мы часам так доўга рыхтуемся да жыцця, што забываем яго пражыць. І я ведаю людзей, якія ўжо шмат гадоў, не шмат, некалькі гадоў з таго, што яны тут жывуць, не купляюць карціну на сцяну, бо кватэра арэндная, і хвалююцца, ці можна будзе там прабіць тую дзюрачку, каб павесіць гэтую карціну. І ёсць людзі, якія не купляюць добры посуд. Нават пасцельную бялізну не купляюць, бо мы ж ненадоўга. Бо ўсё адно мы хутка паедзем. І сапраўды мы ніхто не ведаем, наколькі гэтае надоўга ў нас. У кагосьці гэта 3 гады, як у мяне, у кагосьці 5, у кагосьці больш. І колькі яшчэ можна адкладваць жыццё? І ведаеце, што я заўважыла цікавага ў працы з людзьмі? Што самыя шчаслівыя эмігранты гэта не тыя, у каго больш грошай, добрая праца, і не тыя, у каго ўжо ёсць грамадзянства, і нават не тыя, хто не плануе вяртацца, а тыя, хто навучыўся жыць паміж вялікімі падзеямі. Бо яны ўжо прынялі адно важнае рашэнне. Маё жыццё адбываецца не пасля, а маё жыццё адбываецца цяпер. І ведаеце, магчыма, сапраўднае пытанне не ў тым, вернемся мы ці не вернемся, ці пераедзем у іншую краіну, ці не пераедзем, а ў тым, што сённяшні дзень чакае ад нас. Бо няма нічога больш сталага, чым часовае. Жыццё ніколі не пачынаецца ў панядзелак ці 1 студзеня. Вось, ужо сёння 25 чэрвеня. Ужо праляцеў амаль месяц лета. Дык калі яно распачнецца? Але жыццё пачалося ў момант нашага народжання, працягваецца ў эміграцыі і вельмі хутка нясецца. Але пакуль будзе стаяць нераспакаваны чамадан пачуццяў, чаканняў, вам будзе здавацца, што вы ўсё яшчэ не пачалі жыць. І таму я прапаную вам зрабіць адну рэч пасля эфіру. Зазірніце ў свой чамаданчык, не той, які ляжыць пад ложкам, а ў свой эмацыйны чамаданчык і паглядзіце, дзе схавалася там радасць, дзе схавалася там, магчыма, каханне, магчыма, некая прыемнасць. І дазвольце сабе, магчыма, гэтую самую новую карціну у арэндную кватэру альбо шторы.
магчыма, любімую песню, на якую сёння не было вам часу. А магчыма, для кагосьці гэта нешта смачнае ў лядоўні. Але ж кожны знойдзе нешта сваё. І, сябры, дзякуй вам вялікі за ўвагу. Я не ведаю, як гэта гаварачая галава ці голас па ту сторону, па тую старану, так? Я не ведаю, як прайшоў гэты эфір. Я спадзяюся, што вам было карысна, цікава. І калі вы хочаце якуюсь тэму, каб заявіць пра якуюсь тэму, каб яе распавялі, калі ласка, можаце пісаць на імі радыё, можаце пісаць Крысціне Каве альбо мне Наталлі Борыс. На Фейсбуку так яно без всякіх замарочак можна знайсці і мяне, і Крысціну. Можаце дасылаць свае прапановы, і я заўсёды буду рада падрыхтаваць для вас эфір, які будзе для вас карысны. І мы працуем на вашу карысць. І з вами была Наталля Борыс і беларускае золата на імі радыё. Імі радіо.